Выязное пасяджэнне аблвыканкама пачалося з наведвання баранавіцкіх прадпрыемстваў і арганізацый. Першы адрас – гарадскі аўтобусны парк. Сёння за суткі аўтобусы выконваюць 1500 рейсаў. За год перавозяць больш за 50 мільёнаў пасажыраў. У паўсядзённай работе з насельніцтвам цяжка пазбегнуць скаргаў, але з кожным годам тут іх становіцца ўсё менш. Последние 3-4 года, конечно, хотелось бы отметить, что мы сократили количество поступающих к нам обращений в 3 раза. Конечно, это колоссальная работа, проводимая с предприятием. Эта работа направлена на то, чтобы не пассажир шел к нам, а мы идем к пассажиру. Много очень работы, конечно, проводится на достижение хорошего качества. Все мы понимаем, что качественная перевозка – это удобно и пассажиру, это удобно и нам, как перевозчику. У разлікова-касавым цэнтры баранавіцкага філіяла «Брэстэнерга» таксама робяць усё, каб кожны з 90 тысяч абанентаў мог атрымаць аператыўны і змястоўны адказ на любое пытанне. Гэта кансультацыі па тэлефоне, служба «Адно акно», хуткае рэагаванне на вусныя і пісьмовыя звароты. Цікавы вопыт работы з насельніцтвам мае і мясцовы водаканал. Тут, акрамя іншага, самастойна распрацавалі электронны журнал заявак і ўвогуле актыўна карыстаюцца магчымасцямі інтэрнэту. Для удобства пользавання нашымі услугамі і привлечь активность горожан организована такая услуга, как в формате «было и стало». Любой потребитель, гражданин неравнодушный, идя по городу и видит какие-то замечания, которые бы хотел бы нам предложить для исправления, может сфотографировать, отправить на сайт и получить потом фотографию, телефон и звонок о том, как устранено данное нарушение. Пленарнае пасяджэнне прайшло ў баранавіцкім гарвыканкаме. Частка прадстаўнікоў ведамстваў і служб удзельнічалі ў ёй у рэжыме відэаканферэнцыі ў абласной і раённых студыях. Большасць зваротаў ад насельніцтва ў баранавіцкім раёне тычацца работы камунальнікаў, паляпшэння жыллёвых умоў, працаўладкавання і правоў спажыўца. На сегодняшний день проведено 45 линий и поступило 152 звонка. Из них 42 или 30% были адресованы председателю. Надо отметить, что больше половины вопросов нашли положительное разрешение. У той же час сёлета сярод жыхароў Баранавіцкага района выросла колькасць зваротаў у администрацию президента. Між тым проблемное пытание людей повинны вырашать менавіта мясцовые службы. Каб подстаў для паўторных зваротаў не узникало, подкреслил кіраўнік в области. Так как практически там вопросы, которые должны решаться на более высоком уровне, чем город, район, область, их минимальное количество. Тактичность у относинах с насельництвом так само элемент обовязковы. Это также очень важно. Не всегда мы можем человеку оказать помощь, значит, так как не всегда есть возможность в этом. Но тактично людям внимательно относиться необходимо всегда. Кіраўнік вобласці падкрэсліў, чыноўнікам трэба заўсёды памятаць, што за кожнай лічбай і кожным зваротам стаіць чалавек. А таму валакіты ці фармальнага падыходу тут быць не павінна ні ў якім разе. Алена Ракуць, Аліса Грыгарчук, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».